Вось я такая холодная гран, да грэху мяне не спакусіць, пан. І хоць маю шармбо, я бы Марлена і Гарбо, засталася такой жа холодной гран. Святапэлк Карпінскі, Януш Мінкевіч. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Цёмны, цёплы, нізкі, садкі, матавы, глыбокі, драпежны, аксамітны, магічны, гіпнатычны, фантастычны. Гэтак характарызавалі самы пазнавальны голас на міжваеннай польскай эстрадзе. Вобраз таксама быў адметны. Смалістыя валасы, гладка зачасаныя, сабраныя ў тугі, высокі пучок, чорная сукенка на гузіках, замкнёная пад шыяй з даўгімі рукавамі. У 38-й частцы з перадгісторыяй беларускага джазу пазнаёмімся з яшчэ адной імавернай беластокеркай Верай Гран. Перадусім запоўнім, так бы мовіць, анкетныя дадзеныя. Як і ў папярэдніх персанажаў нашага джаз-цыклю, у сённяшняй гераіні шмат імёнаў, няпэўнае месца і дата народзінаў. У большасці жыццярысаў пазначаны 1916 год, але сама Вера Гран у інтэрв'ю для фонду Шоа Стывена Спілберга назвала 20 красавіка 1918. Такія ж лічбы стаяць у ейным французскім дакуменце на пражыванне. Кракатук. Пунктам народзінаў у многіх біяграмах пазначаны Беласток, але часцей у крыніцах называюць проста Расею, то бок расійскую імперыю на той момант. Адпаведна, нарадзіцца Вера Гран магла ў любой кропцы дзяржавы і на беларускай этнічнай тэрыторыі, у тым ліку ў Беластоку. Можа быць, але практычна не маем пра гэта дакументаў. Можа, дзесьці яны ёсць, але я не ведаю. Паведаміў мне гісторык Анджэй Ляхоўскі, калі яшчэ узначальваў падляскі музею Беластоку. Сайт Давны.пл, які спецыялізуецца на гісторыі валоменскага павету, наўпрост называе месцам яе з'яўлення на свет Беларусь. Вядома, што сям'я Веры перад тым, як перабрацца ў Валомін пад Варшавай, нібыта жыла некаторы час і ў Кіеве, а рушыла на захад альбо праз пагромы, альбо праз кастрычніцкі пераварот, альбо дзякуючы заканчэнню Першай сусветнай вайны і, адпаведна, з-за пачатку грамадзянская. Сама спявачка ў тым жа інтэрв'ю фонду Спілберга указвае на Варшаву. Біёграфка Веры Гран Агата Тушынская канстатуе, што тая назаўжды пакінула горад свайго нараджэння у таямніцы. Джых Факстрот з польскага фільму «Чарна перва». Dalej wszystko mam i klejnoty i bogate stroje. Po co mi to wszystko, powiedz sam, jeśli moje nie jest serce twoje. Dla ciebie chcę być białą, bielutką tak jak ty. Mieć jasne oczy i jasno twarz i jasne serce takie jak ty masz. Dla ciebie chcę być białą, dobrą tak
jak ty, bo z tobą dobrze, bez ciebie siebie chcę być wianą, żebyś kochał mnie. Dla ciebie chcę być wianą, bielutką tak jak ty. Mieć jasne oczy, jasną twarz, jasne serce takie jak ty masz. Dla ciebie chcę być wianą i dobrą tak jak ty. Bo z tobą dobrze, bez ciebie źle, więc chcę być wianą, żebyś kochał mnie. Сцэнічнае імя Вера Гран. У французскай версіі Вера Гран. Пра дзві 4х4 літары, гэтак на думку прадусараў было выгодней графічна, але сама выканаўца не любіла такі варыянт. На розных этапах кар'еры спявачка ўжывала і іншыя псеўданімы: Вера Грін, Сильвія Грін, Маріоль. Падчас знаходжання ў варшаўскім гета яна выступала як Вера Магнес. Пакінуўшы гета, да канца вайны называлася Веронікай Гацкай альбо Вандай Чайкоўскай. У другой палове 40-х яна Вероніка Зоф'я Томашевска альбо Езерска па грамадзянскім мужы. Сапраўднае ж прозвішча артысткі перагукаецца з асноўным псеўданімам Грінберг альбо Грынберг. Імя, дадзенае па нараджэнні, габрэйскае Двойра, з расійскім займеннікам Вера, у гонар акушэркі, што прымала роды, усталая маці. Кракатук. Вера аказалася познім дзіцем, трэцяй дачкою сям'і. Маці Ліба, інакш Люба Каплан, называла яе па-хатняму Выскрабкам. Сёстры таксама мелі двухварыянтныя імёны – Хінда, Хелена і Мірыям, Марыля. Пані Ліба размаўляла з дачкамі пераважна на ідыш альбо па-расійску, а калі па-польску, то з акцэнтам. Вера ж, як сведчыць Агата Тушынская, шпарка гаварыла па-расійску з п'енкным крэсовым заспевам, то бок са спеўнай інтанацыяй, характэрнай для беларуска-польскага памежжа. Наступны спеў у ейным рэпертуары, відаць, быў узяты з кружэлкі Пятра Лешчынкі, і ў радку «Вы вспоминаете цыгана Петю» спявачка адпаведна замяніла імя. Cyganski byt i nrawy stary, как песни, что мы все поем, под рокот струн и звон гитары, жизнь прожигая, зря живем. Прощаюсь ныне с вами, я цыгане, и к новой жизни ухожу от вас. Вы не жалейте цыганку Веру, прощай, мой табор, пою в последний раз. Вы не жалейте цыганку Веру, прощай, мой табор, пою в последний раз. Большасць людзей мае кагосьці, з кім падзяляе лёс, мае люстэрка ў другой пары вачэй. Такую ролю выконвала «Моя мама», казала Вера Гран і дадавала, што маці для яе заўжды была найважнейшай. Я рабіла ўсё, каб яе не раніць. Ведаю, яна пастаянна баялася, што мяне нехта пакрыўдзіць, што ейнае дзіця будуць выкарыстоўваць. Яна была мудрая і не казала мне пра гэта, але ведаю, што яна памірала ад страху. Не памятаю ўжо, з якой нагоды прысягала ёй, што ніколі не змяню веры, а яна была верніцай. Сябе ж Вера лічыла полькай Майсеевага веравызнання, то бок юдэйскага, і слова «жыд» успрымала выключна ў рэлігійным аспекце, хаця, як заўважалі сведкі, не была асабліва набожнай. Кракатук. Бацька Эльяш Грынберг паходзіў з Ломжы, што непадалёк ад Беластоку, таксама ў сучасным падляшскім ваяводстве. Паводле ўспамінаў Веры ў дакументах тата пазначаўся фабрыкантам, гандляваў лесам і зямлёй, а потым гузікамі, меў краму ў Варшаве, быў аматарам скачак і палявання. Але ён сышоў з сям'і, калі малодшай дачцэ было 3 гады, і рана памёр. «Дождж» – польскі кавер на амерыканскі шлягер. Спявае Вера.
ulice różne dźwięki, w których słychać śpiew i jęki. Też dzwoni smutny, szary deszcz. Nieraz siądziesz smutni myślami, lecisz gdzieś w świat, a na szyby pada deszcz i łzami znaczy twój ślad. Wtedy myślisz o tym, co przeżyłeś już i ile ciebie jeszcze czeka burz. I wsłuchujesz się w deszczowe granie, w deszczowy szum. Дакладна вядома, што рэшту дзяцінства двойра Грынберг правяла ў згаданым Валоміне, горадзе ў 20 кіламетрах ад цэнтру Варшавы, калі рухацца па чыгунцы ў бок Беластоку. Пані Ліба з 3 дачкамі пасялілася ў шматкватэрнай камяніцы на вуліцы Паштовай 11. Наша гераіня запомніла балькон з відам на калейку. Дарэчы, дом захаваўся, толькі цяпер мае адрас Варшаўская 13 і мемарыяльную шыльду ў гонар Веры Гран. Кракатук. Там жа ў Валоміне двойра скончыла 5-годку для габрэйскіх дзяцей, там жа атрымала першыя урокі спеву і выступала на пераменках. З дзяцінства яна выказвала жаданне стаць артысткай, ладзіла прадстаўленні дома на кухні ў розных вобразах. У прыватнасці, пабачыўшы афішу варшаўскага тэатру «Новосці» з чарнаскурым саксафаністам, дзяўчынка абмазалася крэмам для будку, імітавала жыдоўскія шманцэсы і французскую афраамерыканку Жозефіну Бейкер. Аднойчы Вера разыграла маці, патэлефанаваўшы дадому і прадставіўшыся ейным калегам. Пані Ліба не пазнала дачку. Ля Хабанера з аднайменнай нямецкай кінастужкі. Злый роз przerwał nasze sny. Gdzie dziś jesteś ty? Gdzie ja? Od lat w sercu płacze żal i tęsknota w dal mnie gna. Co noc pieśni śpiewa wiatr o szczęściu i o snach, żadna. On wie, czego dziś w sercu brak, do kogo rwie się wciąż i bije tak. Pieśni mi śpiewa wiatr o szczęściu i o snach, żadna. На першы дзіцячы рэпертуар двойры паўплывалі маці і сёстры. Маці дылетанцкім сапрана напявала арыі з операў, сястра Хелена выкладала фартэпіяна і эсперанта. Акром таго, двойра рэгулярна наведвала мясцовы кінатэатр «Оаза». Асабліва яе ўразіў «Блакітны анёл» з Марлен Дытрых у ролі кабарэтовай танцоркі і з музычным суправаджэннем «Вайнтраубс Синкопейтерс». У здымках, нагадаю, браў удзел і малады Адольф Рознер. Слухайце частку 5. Праз гады Вера Гран скептычна ацаніла вакальныя здольнасці акторкі ў гутарцы з супрацоўнікам польскага радыё Jerzy Placzkiewiczem. Wszyscy ci, którzy mieli jakąś ułomność, zamieniali ją w manierę. Voilà, zabrakło mi to słowo. Усе тыя, хто меў якую-небудзь недосканаласць у голасе, замянялі яе словам «манера». Я любіла Марлену Дытрых у маладосці, калі ўсе ёй захапляліся, гэта было імя, якое выклікала дрыжыкі.
А зараз я ведаю, што гэта вялікае непаразуменне. Cało prawie, że dreszczyk, ale dzisiaj to ja wiem, że to jest naprawdę wielkie nieporozumienie. Пазней Веру захапіла польскае кіно «Шпег в масцы», адкуль выконвала пару песень. Яна ізноў таясаміла сябе з вядучым персанажам, прыгожай спявачкай, агенткай выведкі і жарсцю цаной у жыццё. Кракатук. Сям'я Грынбергаў жыла бедна, хаця мела вельмі заможных крэўнікаў. Пані Тушынская называе цётку-мільянершу Маргенштерн, банкіраў Салавейчыкаў, гандляроў Шэрышэўскіх, кузэнаў-фабрыкантаў Левінавых. Па заканчэнні Верай школы і пасля скону бацькі ў 27-м годзе сваякі запрасілі Грынбергаў у Францыю, але праз пару гадоў тыя вярнуліся і больш ніколі не былі ў замежжы, акром уласна Веры. Яна яшчэ паспела павучыцца ў Валоміне ў агульнай жаночай школе, дзе настаўніца спеваў Ванда Глухоўская прадказала дзяўчынцы слаўны лёс спявачкі. А ў 31-м маці прыняла рашэнне ўсім перабірацца ў Варшаву, дзе магчыма ўдасца выгодней уладкавацца. Lambeth Walk – фокстрот з брадвейскага мюзіклу у версіі Веры Гран і танцавальнай аркестры «Глорія». W Londynie radio gra i brzmi co dzień melodia ta. W dancingach, barach, milion par nowego tańca uszedł czar. A pan, czy pan już wie, jak ten taniec nazywa się? To Lambeth Walk, to Lambeth Walk. Sensacja, atrakcja, weź pod rękę damę swą. Idź na spacer razem z nią, idź jak na ślub, a potem z rąk krzyż zdrób. Ho! Spacer naprzód, spacer w bok, to jest właśnie Lambeth Walk. Raz obrót w krąg i 6 uderzeń rąk. Ho! Spróbujcie w domu sami, panowie wraz z paniami, rytmicznie w koło chodzić, starzy i młodzi. Nowy taniec, znany rytm, pan nie umie, no to wstyd. Ten modny krok to właśnie Lambeth Walk. Ona wyjechała do Warszawy. Яна выехала ў Варшаву і зрабіла вялікую кар'еру. Вельмі хутка знайшла шырокую папулярнасць. Была сапраўднай зоркай перад вайной. Кажа беластоцкі калекцыянер грамплытак Пётр Знанецкі. Першай варшаўскай адрэсай двойры Грынберг стала электаральна 8. Адзін пакой на ўсіх, але змясцілася і фартэпіяна Бехштайн. Зрэшты, наймалодшай з сёстраў не вельмі хацела вучыцца гранню. Яна ўладкавалася ў гімназію аб'яднаных настаўнікаў, гэтак звалася установа, а яшчэ ў танцавальную школу Ірэны Прусіцкай. Тая была вучаніцай нямецкай харэографкі Мэры Вігман, піянеркі экспрэсіянісцкага танцу з элементамі акрабатыкі. Заўважу, у той жа час адна з ранейшых гераіняў нашага цыклю Эдзі Тырманд была акампаніятаркай у танцшколе Рут Сарэль, таксама вучаніцы Вігман. Адсылаю ў серыю 28-ю. Кракатук. Разам з Верай у школе Прусіцкай займалася Францішка Ман, яна загінула ў Асвенціме, і Стэфанія Градзеньская, тады яшчэ Нэй пакудзелі, будучая эстрадная тэатральная акторка, літаратарка і жонка паэта-песенніка Ежы Юрандата. Нашая гераіня і трапіла ў школу танцаў па пратэкцыі Стэфаніі, грошай за урокі з яе не бралі, сяброўка першай звярнула ўвагу на голас Веры. Яны разам спявалі па шмат гадзінаў у кватэры Стэфаніі, тая пазней сведчыла, што Вера была добрай у а-капэла і мела абсалютны слых. Ангельскі вальс з польскай кінакарціны «Парада рэзервістów». Nikt nie zgadnie skąd i jak ta moc przeciwna spływa. Coś przy sercu drży jak ptak, krew staje się jak żywa. Tak
to właśnie miłość jest, ta pierwsza i prawdziwa. Tak to bywa z każdym z nas, raz w życiu raz. Już wiem, dlaczego ja, dlaczego ty do siebie lgniemy. Wiem, dlaczego wciąż pragniemy razem żyć. Już wiem, skąd jest ten czar, skąd są te sny, dlaczego chcemy dzień i noc bez przerwy blisko siebie być. Bo to, że nam wciąż brak, mnie ciebie, tobie mnie, to miłość, to znak, że my kochamy się. Już wiem, dlaczego nic rozdzielić nas nie będzie w stanie, bo złączyło nas kochanie. Пані Прусіцкая навучала Веру танцам год ці два, а затым паспрабавала ўладкаваць яшчэ 15гадовую дзяўчыну у кафе «Адрия» на вуліцы Манюшкі 10. Кактусы-папугаі, торты, марцыпаны. Такія асацыяцыі пакінула ў Веры гэтае месца. Хоць афіцыйна элітарны начны лёкаль і зваўся кавярняй, але змяшчаў да 2000 наведнікаў. У вялікай дансінгавай зале танцпол мог круціцца на кшталт грамафоннай плыткі, а тыя торты дастаўляліся самалётам з Львова. Адтуль жа паходзіў уладальнік установы Францішак Машковіч, па мянушцы Франц. Кракатук. Цягам 30-х у Адрыю завітвалі Нора Ней і Толя Манкевіч, з якой Вера пасля пасябравалася. Гралі Якуб Каган, Ежы Рознер, джаз-аркестры Гольда Петерсбургскага, Красінскага Каташыка, Аді Рознера таксама. Як згадвала Вера, аднаго нумару на сцэне у напаўаголеным выглядзе перад Францам аказалася мала. Шэф папрасіў аб прыватным танцы ў ягоным кабінеце, у чым дзяўчына адмовіла. Przed nami życia jeszcze tyle. Jeden czas musi rozstania chwilę. Chociaż już płomieniu uczuć sercu zgon. Jeżeli na pewno wspomnę cię nie rok. Dręcz i płacz mi jednak bardzo boli. Nie dręcz, to los obcy wbrew naszej woli. Wszystko się zapomina. Nie dręcz, pożegnaj czule mnie jedyna. Наступная вакансія для Веры з'явілася ў 1934 годзе у кафе «Дансін» альбо вар'етэ-кафе «Параді», што месцілася на Новым свеце 3. Тым раем валодалі супругі Ліза Біткер і доктар Абрахам Ваксмахер. Асноўнай аўдыторыяй была моладзь, у тым ліку афіцэрская. Маё сэрца раставала, калі я бачыла афіцэраў на ўваходзе ў «Парадзі», якія салютавалі мне. Сыходзячы, яны рабілі тое самае. Галоўныя праграмы, танцы, канцэрты адбываліся ў сутарэнні. Не самае элегантнае кабарэ Варшавы, але з асаблівай сексапільнасцю, казала Вера. Ёй прапанавалі нумар на пачатку праграмы, самую нізкую стаўку, плюс 5 злотых за танцы з гасцямі. Па словах юнай танцоркі, доктар Ваксмахер таксама аказаўся аматарам лалітак. Кракатук. Танцам у «Парадзі» акампанавалі калектыў Здзіслава Гужынскага з піяністам Уладыславам Шпільманам, будучым прататыпам кінастужкі «The Pianist» Рамана Палянскага.
Аркестра Станіслава Фершкі з салістам-скрыпачом Херманам Рознерам, як і ў выпадку з Ежы, гэта, нагадаю, далёкі кузен Эдзі Рознера. Аркестра Юліяна Фронта з саксафаністам і кларнетыстам Ежы Мандельбаумам, ураджэнцам Пінску, якога мы згадывалі пару разоў у ранейшых выпусках. Дык вось у п'янай кампаніі з Фронтам Вера трапіла ў аўтааварыю і атрымала траўму, з якой ужо болей не магла танчыць. Неўзабаве Фронту з Фершкам давядзецца пісаць песні для новай зоркі. У іх ліку наступная танга супольнага аўтарства. Kwiatami Tobie, drogi, życia slalem, po których Tyś z uśmiechem przez życie szła. Myliłem się, że kochasz sercem talem, to była tylko gra. Tyś była złą, bezduszną egoistką, choć z oczu Twoich prawdy bił jasny blask. Niestety dziś o Tobie wiem już wszystko i los rozłączył nas. Ty jeszcze wrócisz do mnie, lecz już za późno będzie. Wtedy dawno minie żal, w którym dzisiaj trwam. Ty jeszcze wrócisz do mnie swym bezszelestnym krokiem. W głosie Twoim zabrzmi jak dawniej falsz i klam. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Гісторыя Веры. Як танцорка стала пясняркай. Яшчэ да ДТЗ на рагу пляца Трох крыжоў аднаму з кліентаў кабарэ «Парадзі», калі заля была амаль пустой, спадабалася, як у нябачным куце пад лесвіцай спявае нібыта хлопчык. Натуральна, гэта была наша гераіня. У выніку доктар Ваксмахер прапанаваў ёй спяваць са сцэны, і дзяўчына пагадзілася, зняўшы гіпс і пераадолеўшы сорам, бо не мела іншага выбару. Яна не хацела раскрываць, які мела ўзрост на пачатку спеўнай кар'еры, відавочна 17-18 год. Каб не мець праблемаў з уладамі, праз макіяж, фрызуру і даўгую сукенку пачаткоўцы дадалі гадоў, але першым сцэнічным строем аказалася форма гімназісткі. Пра гэта Вера Гран распавяла ў інтэрв'ю для радіа «Солідарność». Ja zaczęłam występować jako ta mała dziewczynka z rozpuszczonymi włosami. Пачала выступаць такая малая дзяўчынка з распушчанымі валасамі, ненафарбаваная. Неўзабаве мной занялася паліцыя, бо выявілася, што ў кабарэ нельга выступаць маладзейшым за 18 год. Дырэкцыя не хацела мяне звальняць, бо я мела вялікі поспех, таму мае вельмі даўгія і вельмі густыя валасы сабралі ў кок, пашылі мне даўгія сукенкі, вельмі такія вампаватыя, дэманічныя, што зрабіла мяне на выгляд старэйшай. Адпаведна, паліцыя перастала мной цікавіцца, атрымаўшы відавочна і хабар. To nie ja, to już dyrekcja. Пытанні да ўзросту, нагадаю, былі ў выпадку з Мячыславам Вайнбергам. Слухайце частку нумар 29. Вера Гран недакладна памятала сваю першую песню, ці то танго бразылійскі, ці то вір таньца нас порваў. Польская версія нямецкага хіту «Ich tanze mit dir in den Himmel hinein». «Я танцую з табою ў нябёсах». Але дата дэбюту вядомая – 1 лютага 1934 году. Tańca nas porwał, pozwólmy się nieść, niech nas niesie w krainę miłości. Ach, tul mnie w ramionach i całuj pieść, żyjmy chwilą upojeń, radości. Czar tej melodii w niewolę nas wziął, świat zmienił w bajkę i szczęście w nas tchnął.
Wir tańca nas porwał, pozwólmy się nieść, niech nas niesie w krainę miłości. W sercu mym się budzi, jestem najszczęśliwszą z ludzi. Kocham z wzajemnością, czego więcej mi brak. Chciałabym oddać w piosence radość, co wypełnia serce, a refren pieśni brzmi: kocham Cię tak. Wir tańca nas porwał, pozwólmy się nieść, niech nas niesie w krainę miłości. Ach, tul mnie w ramionach i całuj, pieść, żyjmy chwilą upojeń, radości. Świat niech bajką i szczęście nas tchnął. Wir tańca nas porwał, pozwólmy się nieść, niech nas niesie w krainę miłości. Тут Веры дапамагаў вакальны бэнд «Чвурка Радіёва». Пасля дэбюту Стэфанія Градзінская назвала сяброўку адкрыццём, а прэса – адной з адметнасцяў парадзі. У кнізе Агаты Тушынскай «Оскажона» Вера Гран, то бок абвінавачаная, прыводзяцца наступныя словы артысткі пра адчуванне на сцэне. «Я хацела выклікаць узрушэнне, спявала для іншых, не для сябе. Давала, але і брала ад слухачоў вялікую порцыю эмоцыяў. Я падабалася сабе і не падабалася адначасова». Вера памятала, як моцна была ўражана і збянтэжаная, атрымаўшы ўпершыню букет ружаў. Кракатук. Ужо ўвесну дэбютантка запісала як мінімум 3 песні на Сирена Электра пад псеўданімам Сильвія Грін. Такое імя абраў лейбл, і артыстцы яно падабалася. Вакалістцы акампанавала аркестра гавайскіх гітараў, якой дырыгавалі Віктар Тыхоўскі і Мячыслаў Рублеўскі. Пра другога слухайце 24-ю частку. 2 з тых песень «Гжэх» і «Жэбысь ты мне зрозумяў» у тым жа годзе выйшлі на іншым лейбле «Мелодія Электра» і пад іншым псеўданімам «Маріоль». Для тагачаснага артыста мець розныя імёны для розных выдавецтваў было ў парадку нормы. Спявачка Марёль цягам 34-го году зафіксавала ў студыі яшчэ некалькі твораў. Але згаданы намі раней гісторык польскага танга Ежы Плачкевіч сцвярджае, што менавіта «Грэх» ёсць дэбютным запісам Веры Гран, якая на той момант яшчэ не мела поўных 18 год і, па сутнасці, з'яўлялася адной з наймаладзейшых эстрадных спявачак у свеце. Nie wiem, co dzieje się ze mną, tak jest mniej więcej od 3 miesięcy. Wciąż wzdycham do ciebie daremno i mam w podzięce twój drwiący śmiech. Pozostaw mi chociaż nadzieję, że kiedyś wreszcie ja cię upieszczę. Bo cóż, że za tobą szaleję, to nie jest jeszcze największy grzech. To grzech usta mieć gorące jak ty. To grzech w krąg
śpiewać mrzonki sny. To grzech w piwnych oczach taką mieć moc, że je widzę przez sen co noc. To grzech taką białą długą mieć dłoń. To grzech kwietnych łąk rozsiewać w krąg woń. To grzech tak jak ty srebrzycy mieć mnie. Wierzaj mi, że to właśnie tańszy jest grzech. Урэшце імёны Марыоль, Сильвія Грін, Вера Грін не прыжыліся. Хто прапанаваў варыянт Вера Гран, застаецца загадкай, але асацыяцыі Гран можа выклікаць кантрасныя. Ад чагосьці вялікага, грант, гран-пры, да драбнюткага. Гранам звалася састарэлая адзінка вымярэння вагі, за аснову якой бралася ячменная зярнятка – гранула. Калі перакладаць з ангельскае, то гран значыць бабуля, зноў жа супрацьпастаўлення, у дадзеным выпадку ўзросту. Але найбольш праўдападобная другая версія з намёкам на мініятурнасць спявачкі. Кракатук. Невялікі рост спалучаўся з контральта, як мы з вами чулі, самым нізкім, грудным жаночым голасам. Юную артыстку называлі прадстаўніцай новага стылю ў пяянні. На першых запісах адчуваецца, як Вера імкнецца спяваць нават ніжэй, чым можа. Напэўна, каб дадаць сабе тае ж даросласці. На гэта звярнула ўвагу і прэса. Цытата з рэцэнзіі 1936 году. Сімпатычная Вера Гран запісала новую кружэлку, якая ва ўсіх адносінах пераўзыходзіць папярэдняя. Нарэшце знайшла уласцівы ёй кшталт. Гэта тыповы дизес, рэчытатыў пад музыку, які не дапускае злоўжывання сваім голасам. Калі памятаеце, такім жа тэрмінам, што мае на ўвазе рэчытатыў пад музыку, абазначалі вакальную манеру Рут Камінскай-Рознар. Увосень пазначанага году з'явілася візітоўка Веры Гран, памёнтка альбо ліст. Хаця спявалі гэты творы мужчыны, Альберт Харрис, Адам Астон, менавіта Гран зрабіла ліст гітом. Tam najbliższego wciąż przypomina mi przeżycia dnych ubiegłych lat, zaczarowanych światnych wspomnień. Ja mam swą szufladę, rozlasów mi dość, a każdy przypomina coś. To była jedna z moich pierwszych piosenek. Гэта была адна з першых песень, напісаных для мяне і разам з аўтарам. Тэма моя, бо я тады была яшчэ вельмі маладая, чуллівая, романтычная і гэтак далей. Аўтарамі ліста на этыкетках пазначаліся Эдвард Курц, пазней Эддзі, кампазітар, інжынер, бізнесовец і філантроп, і Северин Мендельсон пад нікам Север, паэта, піяніста, аранжыроўшчык. Абодва пасля вайны пасяліліся ў Злучаных Штатах. Аднак Вера Гран сапраўды лічыла сябе суаўтаркай, што пацвердзіла ў размове са сводкім радыё-рэтро. Пісала гэтую песню разам з аўтарам. Мы сядзелі за сталом бюро ў мяне дома, і я раптоўна сказала: «Тут маю шуфляду, якая замыкаецца на ключ, і ніхто ў яе не заглядае. У той шуфлядзе былі лісты, дробязі, успаміны, сантыменты. Ніколі ў жыцці не падумала б, што гэтая песня здабудзе такую вядомасць». Пані Вера прыгадвала, што Юліян Тувім таксама напісаў тэкст песні з назовам «Ліст», але гэта, паводле ейнай ацэнкі, было слаба, вельмі слаба. Кракатук. Ліст ад Веры Гран дайшоў і да СССР. Знаўца Георгій Сухно звярнуў увагу на тое, што тэкстава ліст перагукаецца з песняй Клаўдзіі Шульжэнкі «Запіска», якая загучала пазней, у 1939 годзе ў суправаджэнні аркестра Якова Скамароўскага. Я вчера нашла совсем случайно тебя в шкафу, где мансарды 3.
то, что много лет хранила тайна в темных корешках пожелтевших книг. Вашу записку несколько строчек, те, что я прочла в тиши. Свет в сирени, смятый платочек, мир моих надежд, моей души. Наивный мир наивных лет, забытых дней, забавный след. Все, что волновать могло меня в 17 лет. Ваша записка, несколько строчек. Где вы, мой далекий друг? Теперь Калі тэкст у спеве таварыша Шульжэнкі натхнёны Верай Гран і Мэндельсонам, то мелодыя ўзятая ў будапэсцкая джаз-аркестры Міклаша Бродскага, адысыта па паходжанні. На пачатку 30-х гэтую тэму выконвала і берлінская аркестра Марка Вебера, дзе граў, як вы памятаеце, юны Адольф Рознер. Was kann so schön sein wie deine Liebe? Што можа быць лепшым за тваё каханне? So schön sein wie deine Liebe, wie das Glück, das du mir gibst. Was kann so schön sein wie deine Augen, wenn ich darin sehe, dass du mich liebst? А ўжо ўласна мелодыя Эддзі Курца да ліста у апрацоўцы Александра Цфасмана апынулася на савецкіх кружэлках у 1946-м. Аўтар музыкі на этыкетках не пазначаўся. Паводле новага тэксту песня стала называцца «Друг». Яе выконвала спявачка чэшскага паходжання Ружэна Сікора разам з джаз-аркестрай Усесаюзнага радыёкамітэту, а ў 50-х Тамара Краўцова. Паслухаем фрагмент з Ружэнай. Которым много пройдено дорог, мне расставаясь дал закон, что исходит в землю вдоль и поперек, но придет, вернется вновь на мой порог. Сквозь все пути и все года, сквозь беды все ко мне пробьется друг, которым много пройдено дорог, мне верной дружбы дал закон. Друг, старый преданный друг, после долгих разлук тебя я жду. Друг, мой испытанный друг, если горестно вдруг тебе иду. Але ж вернемся ў перадваенны варшаўскі парадзі. Для пачатковых выступаў Вера абірала свае ўлюбёныя творы, шлягеры, адгукалася і на прапановы гледачоў, ёй нават прыносілі ноты. Паступова папаўняўся і рэпертуар, напісаны менавіта для яе. Крытыкі характарызавалі яго як цікавы і амбітны. У снежні 35-го году Гран заспявала ў праграме побач з венскай спявачкай Тоні фон Шмідт.
У лістападзе 36-га кур'ер варшавскі паведамляў пра супольны канцэрт з удзелам Веры Гран і аркестра Гольда Пецярсбургскага ў тым ліку. У тым жа годзе артыстка перабралася ў прасторную кватэру на вуліцы Хожай 40, побач з пляцам Трох крыжоў. Вярталася з кабарэ да хаты пешкам, каб ашчадзіць 25 злотых на трамвайны квіток. Дарэчы, менавіта ў Парадзі адбылася прэм'ера «Танго ноттурно» з аднайменнага нямецкага фільму 1937 году з Поляй Негры ў галоўнай ролі. Odróżnić umiem już milostkę od miłości. W nich jest wiele wspólnych cech, są chwile radości. Jest ból i łzy i jest śmiech. Ja przeżyłam wiele burz, lecz wszystko to mijało bez wrażenia, tak jak sen, gdy Ciebie spotkałam. Coś wewnątrz szepnęło, to ten. O Tobie śniłam wciąż, kiedy tango nocturno cicho brzmiało z oddali, niosąc tęskno swą pieśń. Me serce biło tak, czułam, że tango nocturno zmarzę przeszłość pochmurną, by w kraj szczęścia mnie nieść. Żeś Ty jest właśnie tym szczęściem i przeznaczeniem, moim snem i marzeniem, powiedziała mi pieśń. I zrozumiałam dziś, że to tango nocturno czarem pięknych swych tonów nasze serca chce spleść. Właśnie Twym szczęściem i przeznaczeniem, Twoim snem i marzeniem, powiedziała Ci pieśń. I zrozumiałam dziś, że to tango nocturno czarem pięknych swych tonów nasze serca chce spleść. Разам з Верай Гран тут мы пачулі «Хурдана». «Танго ноттурно», аналагічна з «Лістом», займела расійскую версію, толькі не ў Саюзе, а ў яшчэ незалежнай Латвіі. Пад аркестру «Белакорд» яго спяваў Аляксей Чаркаскі. Але ці стала Вера Гран пасярэдніцай у гэтай адаптацыі, цяжка сказаць. Тебе мечта, это танго натурно в тишине прозвучало, словно в сказочном сне. Все, чем я раньше дышал, это танго натурно, так нежданно и бурно воскресила во мне. Отныне знаю я то, что сердце лишь знало, как негаданно стало. Ты
моею судьбой. Не превозмог тебя эту танго натуру, предо мною раскрыла, что навеки я твой. Вера Гран констатавала, што у перадваеннай Варшаве жыдоўка не магла быць зоркай, не мела ілюзыяў. Але нацыяналістычныя банды абміналі вітрыны з маімі фотаздымкамі, некаторыя нават прыходзілі, каб мне папляскаць. Сярод сваіх вялікіх прыхільнікаў называла папулярную акторку Ніну Андрыч, родам з Берасця, і генерала дымасона Балеслава Венява-Длугашоўскага, асабістага ад'ютанта Юзефа Пілсудскага. Казалі, што ён уехаў на паркет Адры на сваім кані, пастаянна піў, а калі напіваўся ўшчэнт, нястомна хацеў са мной спяваць. Памятаю, як аднойчы не вытрымала, перарвала песню і сказала: «Пане генерале, альбо вы, альбо я». Кракатук. Згаданая Ніна Андрыч лічыла Веру Гран нязвыклай з'явай у Варшаве 30-х і да дзён памятала спеў «Гды одэйдзеш». Штораз пры словах «Дзе ёсць расстанне, там і слёзы», шакуючы мужчыну побач, мае слёзы капалі ў келіх з віном. Як піша ў мемуарах літаратар Веслаў Вярніцкі, пані Гран, маючы амплюа выканаўцы сентыментальных песень, выступала ў парадзі з перапынкамі да 1938 году. Працяг гісторыі з маршрутам Варшава, Друя, Львоў у наступным выпуску. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Tak zawsze było i zawsze będzie. Gdzie jest rozłąka, tam są i łzy. Czy głupi, czy najmądrzejszy, cierpi nie mniejszy ból. I źle i smutno jest, ja o tem wiem, lecz trzeba umieć się pogodzić z tym. Gdy ktoś chce inną iść drogą, łzy nie pomogą. Nic nie wstrzyma go. Gdy odejdziesz, nic nie powiem, nie odczuję żalu ani w jednym słowie, bo nie zapobiegną już rozłące słowa tkliwe i gorące. Kiedy czar kochania znikł, gdy odejdziesz, mnie zostawisz, ja nie powiem wcale, że mi serce krwawisz, bo gdy życie samo coś potarga, nie pomoże żadna skarga. Nie pomoże nic i nikt. Gdybym wiedziała, że łzy cię wzruszą, to bym płakała przez cały dzień. Lecz żaden wiem głos rozpaczy dziś już nie znaczy nic. Więc kiedy przyjdą te ostatnie dni, nie ujrzysz w oczach ani jednej łzy. Mieć będę uśmiech na wargach, choćby mną targał żal minionych dni. Gdy odejdziesz, nic nie powiem, nie odczujesz żalu ani w jednym słowie, bo nie zapobiegną już rozłące słowa tkliwe i gorące. Kiedy czar kochania znikł,
Gdy odejdziesz, mnie zostawisz, ja nie powiem wcale żal. I serce krwawisz, bo gdy życie samo coś potarga, nie pomoże żadna skarga, nie pomoże nic.